Прывітанне, сябры. Як вы думаеце, як можна назваць чалавека, які адыходзіць ад рэальнай рэчаіснасці ў свет фантазій? Ну, вядома, можна проста назваць фантазёр, але ёсць чароўнае, стракатае, ёмістае слова летуценнік. І няма ў гэтым слове ніякай абразы ці непавагі, бо як можна абразіць чалавека, які лётае ў аблоках сваіх мрояў? Мне падаецца, што самы знакаміты летуценнік у свеце – гэта наш з вамі зямляк Марк Шагал. Не магу дакладна сказаць, ці ведаў ён гэтае слова, але можна пафантазіраваць і дапусціць, што калі ён упершыню пачуў слова летуценнік, то сам зрабіўся ім і летуценнымі сталі яго персанажы. Фантазіі, сябры, гэта чараўніцтва. Думайце пра добрае і не крыўдуйце, калі вас раптам назавуць летуценным чалавекам. Проста усміхніцеся ў адказ і памашыце закаханым над Віцебскам. Да сустрэчы!